Цікавая канструкцыя, канешне. Кажа, павярні тэлефон, там што я цябе не бачу. Жыве Беларусь, добрый вечар. Так, канешне, пакуль збіраюцца людзі, забегайце. Там у чаце, забегайце, карацей, да Хелен Мінскай. Будзем караценечкі стрымчыкі рабіць час ад часу, таму што што патрэбна працаваць. Таму што інфармацыйнае поле прасядае, а я ў сваіх справах не паспяваю з усіма размаўляць. Але буду выпраўляцца, шчыра кажу. Святла няма, на мінімалках сёння правядзем стрымчык. Зараз я крышачку павялічу святло, але незначна. Зараз я перавяраю самагук. Цудоўна. Вітаначкі, давайте пазбіраемся крышачку, я вас пачакаю. Прабачце мне, калі ласачка, за такой дрэнны свет, але я не вінаватая. Гэта ўсё вы ведаеце, хто на М і на Пі. Так, где у меня тут крышечку ноутбук, каб ён пажыў. Прекрасно, гляньте. Божечки, ничто не спсуе гэтую прыгажосць. Так, давайте, вітаю, хто мяне бачыць, хто мяне глядзіць. Сама пайду сабе лайк поставлю. Так, я бы хотела, конечно, зараз не змяню, напэўна. Не змяню, напэўна, назву. Таму прабачце, потым змяню назву. Так, зараз мы гэта ўсё крышачку падхуфлім, каб я бачыла навіны. Вітаначкі, мае дражынчыкі. Ой, як вы хутка збіраецеся. Вітаю, да, сёння без прыкрасаў. Зараз буду вам распавядаць. Сёння, дарэчы, будзе вельмі цікавы стрым, я вам абяцаю, таму што я не паставіла ў назве. Лукашенко захапіў каардынацыйную раду. Сябры, гэта бомба-ракеты. Я вам зараз распавяду, так што распаўсюджвайце, бо сёння будзе вельмі цікавы. Я крышачку не намазаная, таму што вы ж ведаеце, лета, спякота, і мы ўсе плывем, і я не выключэнне, таксама плыву. Вітаначкі. Баваўнятка тут. Слава Україні. Вітаю. Кістуйце, світанечка. Мой другой лайк, дзякуй. Big Party Game. Жыве Беларусь, слава Україні, героям слава і жыве вечна наша сінявака. Дзякуй, дражэнчыкі. Буду ў камеру глядзець, але час ад часу буду падглядаць у навіны, таму што ў мяне тут усё палае, гарыць. Сёння мне бомбіць просто капітальна. Я вам зараз распавяду. Па-першае, сёння ў партыі «Народная грамада» у нас 3 навіны. Так, давайте, напэўна, яшчэ хвіліначку пазбіраемся. Сябры, напішыце, калі ласка, як гук, таму што тэлефон таксама на мінімалках на павербанке, ось, але нібыта набірае. І што? І ў мяне стаіць яно такое падстаўка, я не ведаю, ці ўсё окей з гукам. Нормально ўсё, цудоўна. На тэлефоне гук заўсёды прекрасны, а як толькі я мікрафон далучаю, ўсё, у мяне труба ўсё ляціць. Просто так абяцала сёння больш не мацюкацца, таму што пасля таго, як паглядзела каардынацыйную раду, ведаеце, у мяне нават маты зніклі, ўсё. Хелен Мінская больш не мацюкаецца, таму што ў мяне так адвісла ля, што я была ў шоку, сябры. Я ў такім шоку была, просто у мяне мову адняла, і я яшчэ не магла прыйсці ў сябе. Так, давайте перад тым, як стрым пачнем, я вам прапаную хвілінку маўчання, таму што, канешне, хахатаць гэта нам дапамагае, але адбылася трагедыя ва ўкраіне. Мы ўсе памятаем Ахмадзіт, мы ўсе памятаем лекарню, таксама цэнтр, у якім загінулі і медыкі, і людзі загінулі, жанчыны загінулі. Так што пакуль мы збіраемся, я вам прапаную хвіліначку памаўчаць, а потым мы пачнем разбіраць нашы беларускія замарочкі. Так, вельмі шкада. І у нас працавалі валанцёры. Было страшна, шчыра кажу, таму што я вельмі баялась, каб гэтыя нелюдзі не влупілі. Там была просто такая велічэзная колькасць людзей, і шчыра кажу, я як атэістка Богу малілася, каб не прыляцела другой раз у тое же самае месца, таму што, не дай Божа, бы быў паўторны прылёт, там просто я не ведаю. Слава Богу, што гэтага не адбылося, шчыра кажу, таму што мы ведаем практыку гэтых не людзей, якія літаральна шмаляюць ужо па людзях, якія прыехалі ратаваць папярэдніх людзей. Адпаведна, вось гэтая ўся гісторыя, яна ганебная. Так, крышачку вас падвіну.
Так що, українці, друзі, тримаємося. Сьогодні був обстріл, сьогодні було вже, я не знаю, скільки, 3 тривоги, напевно, чи 4, я вже не рахувала. Коротше, я сьогодні робила їсти довго, але 2 рази не бігала в укриття, тому що це срані міги піднімалися, а ми на них майже не рефлексуємо і не реагуємо. Так що можна 2 тривоги такі на лайті, а остання була така серйозна, тому що летіла, і в Київ летіла, і в Староконстантинов летіла. Тобто Старкон, я не знаю, що там залишилося, відверто кажучи, там, мені подається, вже ніфіга немає від того Староконстантинова. Танюшечка, я вітаю вас, вітаю ключик, бавовнятку теж даю ключик. Я люблю ключики, знаєте за що? Хто з українців знає мою фішку, тому що коли ви робите мені махалку, отримується, що ключики прапор України створюють. І всі мої друзі, вони знають, що Хелен, майже всі модератори, тому що я бачу, коли ви машете рукою український прапор. Це моя фішка мого каналу. Так що я люблю своїх модрів, обожнюю свої ключики, ви в мене кращі, як і глядачі, слухачі. Друзі, розповсюджуємо стрімчик, будь ласка, тому що сьогодні буде цікаво. Я вам буду розповідати, сьогодні відбувається, що у Білорусі. Стрім потрібно назвати було «Лукашенко захопив Координаційну раду», і зараз поясню чому. Тому що ви ж усі, звісно, ведаєте, я вам, звісно, об этом розповідала у Коскіберу, про то, что я была чельцом выборчай камісіі ў Координаційнай радзе. І ведаеце, мяне сёння падарвала, я лічу, што ўжо патрэбна распавядаць, як увесь гэты працэс адбываўся, што там было. Але пачнём з прыемнай навіны, таму што сёння ў 3 сябраў народнай грамады дзень народзінаў, з чым я іх віншую. Гэта у нас Валентин і Сергей Спарыш. Хлопцы, конечно, я сегодня уже всех привітала, акрамя Сергея. Мы привітали яго выключна онлайн, на жаль, тому што ён знаходзіцца за кратамі. У Сергея цяжка з здароўем, але каб не паліць кантору, хто нам дадае інфармацыю аб ім, я просто карэктна скажу, што так, ён трымаецца, але стан здароўя ў яго вельмі падкасіўся. Вось, адпаведна, Валентин Троцкі сьогодні на вокладкі ў мяне. Я яму запісала жартлівае відэа, і ён адгукнуўся, што для мяне асабіста важліва, таму што кожны раз, калі ты пішаш, ты хвалюешся, ці будзе плюс. І вось ён амаль адразу адказаў, і я шчыра хачу зараз падзякаваць вось тым ваярам, з якімі я асабіста камуніцырую. Дзякуй тым, хто атрымлівае ад мяне слізлівыя паведамленні: «Дзе вы, што з вамі? Я чула навіну, адгукніся, плюсані». Шчыра кажу, хлопцы, вось пры першай жа магчымасці яны адказваюць, і гэта вось проста ратавальны такой круг для мяне, таму што яны ведаюць, што я вельмі хвалююся, і заўсёды прашу, вось калі ласачка, не знікайце. Вось Валентин Троцкі, гэта, канешне, гонар, гэта годнасць, гэта мужнасць, гэта сумленне, гэта вось всё самае прыгожае, што ёсць у Беларусі і Украіны, вось гэта сканцэнтравана ў Валентине Троцкім. Хто не ведае, Валентин Троцкі гэта мой намеснік. Калі Беларусь будзе вызвалена, Хелен, дякую вам за довіру. Бавовнятко, це вам дякую за те, що ви приходите, тому що в мене немає зараз рулетки, в мене немає якихось таких стрімів динамічних, тому що, я щиро кажу, в мене зараз і робота така, і життя таке, що просто не до, скажімо так, драйву якогось. Хоча саме життя – це один, як це правильно, суцільний драйв. Відповідно, тут я вам дякую. Валентин Троцький, продовжую. Працягваю, хто мой намеснік у Беларусі, мы з ім, калі павернемся ў Беларусь, калі ён адваюе Украіну, і мы будзем адваёўваць Беларусь, дык вось я ўжо павярнуся не ў статусе выконвача абавязкі генеральнага сакратара, а я павярнуся ў статусе яго намесніцы. Вось, і перадам паўнаважанні Сергею Спарышу. Я сёння ў адной з размоваў зазначала, што я не замест Сергея Спарыча, я разам з ім. То бок, моя асноўная функцыя – гэта зберагчы каманду у тым выглядзе умоўна, у якім ён яе нам перадаў. Вось мы з Евгенам Вільскім, канешне, намагаемся зараз быць вельмі карыснымі для сваіх паплечнікаў, для нашых актывістаў. Не без праблемаў, канешне, як і любой нармальнай камандзе, дзе розныя людзі. Дзякуй Богу, погляды ў нас з імі адны, і, адпаведна, наша галоўная місія зберагчы каманду сацыял-дэмакратаў. І чаму гэта важліва, сябры? Беларусы, хто мяне глядзіць, калі ласачка, мы з вамі апынуліся ў сітуацыі, калі беларускіх партый як партый амаль не існуе.
Вось наўпрост. У нас засталіся сацыял-дэмакраты ў выглядзе народнай грамады, у нас засталіся беларускія хрысціянскія дэмакраты БХД Паўла Севярынцы, яны жывыя, не плытаць з Рымашэўскім, барані Божа, крый Божа яго згадваць у сваіх стрымах. І, ну і па сутнасці ўсё. Партыі больш няма, 2 партыі. Зараз заявіла пра сябе Краіна для жыцця, тое, што яны будуць фармаваць партыю. Яны з намі ў адной кааліцыі, мы падпісалі з імі мемарандум 23-го году, якой карэгуе нашыя дзеі, то бок ён накіраваны на тое, каб аб'яднаць дэмакратычныя структуры і намагацца, канешне, усіма сіламі вызваліць Беларусь. Адпаведна, Валентин Троцкі, я не ведаю, пабачыць мяне, не пабачыць, ён не быў маім кіраўніком, ён ім ёсць, застаецца, і так будзе заўсёды, не гледзячы на тую пасаду, якую я вось у дадзены момент, у дадзены момант альбо ў будучыні буду займаць. Не, спадар Валентин, гэта маё вось такое шчырае, ён мяне вучыў, ён мне вельмі шмат добрых парадаў даў, і я шчыра кажу, я гэта цэную, таму што вось той палітычны досвед, якой я атрымала, гэта праца маёй каманды, і гэта прыклад Валентина, якой спрабаваў з мяне фармаваць вось нешта такое палітычнае, мне падаецца, недрэнна атрымалася, таму што на сённяшні дзень, напэўна, так, я ўжо магу сябе паўнавартасна лічыць палітыкам, тому што я займаюсь цалкам, мая дзейнасць, яна падпарадкавана палітычнай дзейнасці Беларусі. Вось так што, спадар Валентин, калі вы мяне выпадкова пабачыце, не забудзьце паставіць падабайку, падпісацца на мой канал і атрымаць ад мяне моцную абдымашку. Вось, Серёжка Спарыш, я яго сёння згадвала нашу астатнюю сустрэчу з ім, а яны заўсёды былі вельмі такія кранальныя, таму што Сергей, вось ён быў акцэнтаваны на ўтрыманні каманды, і ён заўсёды працаваў на развіццё каманды. Гэта для яго было вельмі важліва. Міхась, вітанечка, дражэнечкі. Я вас прывітала, дарэчы, не прывітала, я сижу транжу, слухайце, і вас не прывітала. Пане Володимир, вітаю. Друзі, всі мої вітання зі Слов'янська. Вітанечко, вибачте мене, будь ласка, що я така коза, знаєте, провтикала вас. Вибачте мені моє таке, треба дивитися час від часу в ноутбук, що він мені показує. Вітаю, друзі, дуже приємно, що ви поруч. Сергій Спарыш, калі ласачка, хто не беларус, асабліва, зайдзіце, паглядзіце, што гэта за чалавек, які ён пасты пісаў, яго Фейсбук яшчэ даступен. Я спадзяюся, і далей будзе даступны, раз чэкісты яго не знішчылі за такой уже доўгі тэрмін, за 4 гады, значыць, яны не дабраліся да Сергея рэсурсаў, што сведчыць аб тым, што Сергей не зламаўся, не перадаў паролі увогуле. Я так думаю, што я здагадваюся, што ён зрабіў сваім тэлефонам, але мы вось гэтыя лайфхакі, што мы рабілі з тэлефонамі падчас затрыманняў, не будзем распавядаць, таму што беларусы гэта могуць яшчэ карыстацца. Вось, Серёжку абожнюю і падкрэсліваю, я не замест яго, я разам з ім, я не прэтэндую на яго пасаду, я лічу, што адзіны пакуль на сённяшні дзень генеральны сакратар партыі Народная грамада гэта Сергей Спарыш. Вось, я выконваю яго абавязкі часова, і я шчыра кажу, я чакаю той момант, калі я пагляджу яму ў вочы і скажу, я зрабіла ўсё, што я магла, Сергей. Я спадзяюся, мне журыць не будзе вельмі моцна за тое, што я там нарабіла падчас, пакуль ён сидзеў, але я вельмі хачу яго пабачыць, мне не хапае яго розуму, яго інтэлекту, яго досведу, таму што вельмі разумны хлопец, вельмі начытаны, і, канешне, яго ідэі гэта кладзесь, гэта клондайк, і вось такіх людзей страчаць свайго атачэння нельга ні ў коім разе, то бок лепёшку разбейся, але не страць гэтага чалавека. Мы пакуль часова страцілі Сергея, я спадзяюся, што з ім будзе ўсё добра, і мы з ім у хуткім часе пабачымся і зноўку павернемся да нашых размоваў, такіх вельмі карысных, якія патрэбны. Вітаю, шановна Геля, бажаю міцнога здароўя, то навзаем. Пане Константин, шчыра дзякую. Так, ну і Валентин, гэта у нас яшчэ адзін хлопец, я яго як вішенку на тортик пакінула. Малады хлопец, вельмі актыўны, і ведаеце, гэта той выпадак, калі патрэбна прыняць чалавека, і я вельмі рада, што ён прыняў рашэнне, ён з калішняй АГП,
гэта я я іх называю АПГ. Вось, ну, яны ведаюць маё стаўленне да іх. Не, я не дрэнна стаўлюся да АГП, але да іх вельмі шмат пытанняў, таму што гэта такая, скажем так, такая розная кантора з рознымі людзьмі. Там ёсць актывісты, якія вартыя таго, каб з імі размаўлялі, а ёсць актывісты, якім, прабачце, і руку ціснуць не хочацца. Ну, гэта партыя, яны такія ўсе, напэўна. Не ведаю, лукашысцкая партыя, мне падаецца, гэта маё асабістае меркаванне, але тое, што я назіраю зараз, прынамсі, у кантэксце каардынацыйнай рады, у мяне няма сумневу, што ўсё, шчупальцы цалкам праніклі ў апазіцыю, гэтак званую, тыя, што калісьці сябе дэмакратычнымі сіламі называлі, а вось яны і ёсць дэмакратычныя, шчыра кажу. Зараз перайдзем да гэтай тэмы. І паясню, чаму я вось такім сёння расчараваннем глядзела першае пасяджэнне. Валентин, павернемся да нашага сябра. У снежні 23-го году ён да нас далучыўся, прыйшоў з адной каманды ў нашую і зазялай зорачкай я яму сёння напісала, таму што гэта актывісты такога ўзроўню мабільныя, камунікатыўныя, то бок гэты чалавек, які знойдзе мову з усіма абсалютна. Мне падаецца, няма ніводнага чалавека ў свеце, з якім Валентин не знайшоў агульную мову. Вось, таму шчырае вітанне, мой сябра. Я пажадала ўжо палітычнага развіцця табе, ты малады, амбіцыйны, у цябе ўсё папераду. Я спадзяюся, што, канешне, мы зможам паспрыяць твайму вось такому палітычнаму досведу і надаць табе максімальна якасна, што мы маглі зрабіць. Сябра Валентина, наше вітання, много літа. Пане Василь, ви все міняєте нікнейми, і я не встигаю за вами, що називається, ключі роздавати. Добрий вечір. Ми з України, але з білоруським акцентом. Давайте, сябры, абмяркуем выбары, гэта так званыя выбары каардынацыйнай рады, у якіх я прымала непасрэдны удзел, у якім я была не з каманды, мы насамрэч вельмі пасябравалі з чальцамі выбарчай камісіі, і гэта было неймаверна крута. Вось такі досвед атрымаць, я вам шчыра кажу, нідзе такога не было ніколі ў сучаснай Беларусі, прынамсі астатнія 30 год ніхто так не працаваў, як працавала выбарчая камісія, і якое ж расчараванне. Я сёння ўжо сваім калегам напісала: калегі, мы стварылі з вамі монстра. Гэта наша з вамі праца, хаця мне Аленачка напісала, што Хелен, мы бачылі каардынацыйную раду ў іншым выглядзе. І я з ёй пагадзілася, таму што, ну так, каардынацыйная рада мусіла мець іншы выгляд, але, ведаеце, хацелі як лепей, а атрымалася як заўсёды. Зараз паясню, што там адбылося. Мы пачалі сваю працу з скандалу, таму што мяне выключылі яшчэ на этапе прапановы маёй кандыдатуры. Вось у адзін дзень я пракінулася, хаця мяне маю кандыдатуру прапаноўвала, ну, такая ёсць дзявятка, там партыі розныя збіраюцца, і вось яны запрапанавалі маю кандыдатуру, і вуаля, мая кандыдатура занимаецца, таму што я, бачыце, літварам не выйшла. Вось, падняўся скандал, мы пра гэта пісалі на нашых рэсурсах народнай грамады, і Хан Васіль, перадаць свайму куму, калі ласка, што ў мяне ключы, яны не гумовыя, разумееце, яны маюць свойства скончыцца неяк, я не ведаю. Вось, не, ну ладно, я з рэзерваў з залатавалютнага фонда свайго выніму ды пакладу на стол, што называецца. Вось, і калі планавалася 5 чальцоў выбарчай камісіі, так адбылося гістарычна, я стала 6-й, і пачалася даволі такая, першы, я памятаю, наш сазвон з калегамі маімі, насамрэч з людзьмі цудоўнымі, ён быў даволі канфліктны, таму што мне, канешне, прыпісалі тут же канфлікт інтарэсаў з нашай каманды, хаця я взяла на себе абавязкі быць не прадзятай, без, скажем так, без, як гэта сказаць, беспрыстрастнай да адной крыцей. У маім выпадку, калі б я мела магчымасць вось гэта ўсё зняць себе ў гэтую нейтральнасць, я бы, конечно, там 90% адразу выкінула са спісу, сказала: так, все, ідзіце гуляйце, вы свой ўжо у Беларусі нарабілі, то бок у вас там капец, што адбываецца. Вось, але я ўзяла нейтральную пазіцыю, я не вела стрыма падчас кампаніі, гэта была адна з такіх тэхнічных умоваў, каб я не магла ўплываць на беларусаў, і
Гэта адыграла сваю роль насамрэч, таму што я думаю, што калі бы мы выходзілі ў стрымы, паяснялі, што такое блок салідарнасць, чаму аб'ядналіся палітычныя партыі, выжыўшыя насамрэч БХД і народнай грамады, вось, канешне, мы бы рэйтынгава падскочылі, таму што, ну, інфармацыйная прастора, яна мусіць быць забітая да канца. Вось, адначасова з гэтым мяне беларусы папраўляюць, я не мела права, значыць, займацца такой дзейнасцю. Адпаведна, я сышла ў такой умоўны такой прымусовы ценевой бан, нічога вам не распавядала. Не страшна насамрэч, таму што я бачу, якая клака зараз каардынацыйная рада, і я дзесьці лікую, таму што я ў сваёй камандзе, шчыра кажу, прапанавала проста паўторыць 19 год і саскочыць перад галасаваннем, то бок проста анулировать спіс і сысці з высока поднятай галавой. Але, ну, вось яны вырашылі, што лепей яны пойдуць, і атрымалася тое, што атрымалася. Каманду мачылі вельмі моцна, я гэта бачыла ўсё. Я не магла на гэта ўплываць аніяк. Я магла звяртаць увагу толькі чальцоў выбарчай камісіі на нейкія парушэнні альбо там гэтак званага сакратарыяту, а сакратарыят гэта ты яшчэ падлы, шчыра кажу. Да-да, вы мяне ведаеце, вы мяне памятаеце. Калі вы думаеце, што я з вас шкуры за то, што вы рабілі падчас выбарчай кампаніі, не спушчу, не. Вы моцна памыляецеся, таму што сёння я скромна пра вас скажу, але прыйдзе час, калі я пра вас скажу гучна, таму што я ярая праціўніца бабарых усякага кшталту і ім падобным. Адпаведна, калі вы думаеце, што я вашу вось гэтую, як гэта карэктна сказаць, каб мяне не забаніў YouTube, вашу шкурную вось гэтую працу не бачу, вы глыбока памыляецеся. Хелен разгоніцца, Хелен набярэ абаротаў у стрымах, і вось тады Хелен выпаліць па поўнай праграме, што такое бабарыгі і чаму проста ў зашлі трэба гнаць усю гэтую губкампанію куды-небудзь на балата, таму што мне падаецца, што лепшае пакаранне за кратаў, ну, замест кратаў можа быць раша. Вось я ім прапаную валізы сабраць і сваліць нафіг на сваю рашу і ўвогуле не дурыць беларусам больш галавы. Дарэчы, сябры, напішыце мне, калі ласка, у чаце, хто сачыў за каардынацыйнай радай выбарамі, ці вы ёсць тут у мяне такія, таму што я вельмі акунаватата. What a beautiful life. Так, вітанечка, я тут аднім глазам паглядаю. Напішыце, калі ласка, хто сачыў, вось мне проста цікава, ці мая аўдыторыя, яны ў курсе ўвогуле, што такое каардынацыйная рада, як праходзілі выбары, гэтак званыя. Хаця з боку выбарчай камісіі было зроблена ўсё належна. Вось, мы з калегамі, калі ўжо пачалі працаваць больш-менш так спакойна, гэта ўжо з першага сазвону мы паразумеліся. Я ім паабяцала, што ніякага канфлікту інтарэсаў з народнай грамадой БХТ не будзе, хаця мы ў вельмі сяброўскіх адносінах. Вось, адпаведна, мне вельмі важліва было зберагчы вось гэтую магчымасць да канца. Я шчыра кажу, я не ўтручалася ў выбарчы працэс, я ніяк не ўплывала і увогуле прыняла ўсе меры дзеля таго, каб каманда, ну, скажем так, я не была афіліравана з ёй, каб іх не знялі з гэтай перадвыбарчай гонкі. І я вам зараз распавяду, што тут час адбывалася. Па-першае, і галоўнае, ну, паколькі, глядзіце, партыі гэта каманды, якія сфармаваныя, каманды з адказнасцю і каманды, якія, ну, в прынцыпе, яны ў палітычным полі арыентуюцца. То бок, калі нешта патрэбна зрабіць, яны адны з першых і робяць, што і было зроблена. Пане Андрію, вітаю! Вітаю! Наша краса, наша годнасць і наш гонар, як то кажуць у Беларусі. Пане Андрію, дуже рада вас бачити. Нехай вам щастить. Нехай у вас все буде добре, і я знаю, що ви в безпеці. Ми також дуже умовно, але все буде окей, все буде Україна, це ми вам обіцяємо. Ось, глядіться, ми коли почали працювати з виборчою комісією, мачити спершу стали народну громаду БХД. Причому мачити з усіх боків команди працювали, команди формувалися. Мне падаецца, не вельмі ўдалы час, там, што толькі сфармаваўся блок салідарнасці, ён фарміраваўся не выключна пад выбары каардынацыйнай рады, але быў адзін з элементаў, скажем так, гэтай выбарчай кампаніі.
Пачалося ўсё з таго, што спісы, ну, яны падалі згодна пратаколам, патрабаванням ангельскай мовай. І атрымліваецца так, што спісы частка публікуюцца сакратарыятам, не выбарчай камісіяй. Хаця выбарчая камісія, напэўна, там першы пратакол складала. Карацей, там быў поўны хаос, таму што 2027, гэта, напэўна, вы там паміж сабой абмяркоўваеце. Спісы падаваліся ангельскай мовай, беларускай мовай і расійскай мовай. То бок, ну, у мяне гэта выклікала нейкі когнітыўны дысананс. Я пісала выбарчай камісіі, што, то бок, рабіць гэтым, таму што, ну, не можа быць спіс рознымі мовамі. То бок, патрэбна абраць працоўную. Я, канешне, была на баку, я прыхільніца беларускай, я лічыла, што патрэбна беларускай і лацінка ў расшыфроўкі. Вось, все роўна до конца быў хаос, там частка была спісаў расійскай, частка беларускай, частка лацінкай, карацей, гэта быў жах поўны, пакуль гэта ўсё адраўнялі, ўжо і выбары пачаліся, але тым не менш. То бок партыі першыя падаліся ангельскай мовай, іх ніхто не перакладаў, іх ніхто не рабіў у беларускай транслітерацыі, адпаведна, вось такой хаос зберагаўся. Мы звярталіся там да сакратарыяту, каб яны прынялі меры і падалі спісы карэктна. То бок усе ідуць, хто расійскай, хто беларускай, толькі адзін спіс салідарнасці ішоў ангельскай мовай, ангельскай лацінкай. Вось, далей больш мы бачылі інфармацыйную бойню, всплылі вось гэтыя нібы даносы, хаця ўжо разнеслі гэтыя нібы даносы, але самае цікавае папераду я вам распавяду таксама, таму што я бачу афіліраванасць, зараз увага, кіберпартызанаў і блоку латушкі, таму што ёсць сведчанні пра тое, што яны хутчэй за ўсё 10 разам. І я сабе прапускаю, я не боюсь гэтага казаць, я прапускаю, што мачыць блок «Салідарнасць» гэта была я не магу абвінаваціць, адразу кажу, у мяне няма прамых доказаў, у мяне нават косвенных доказаў вельмі мала для таго, каб напрамую звінаваціць спадара латушку альбо яго паплечнікаў у тым, што яны адзіныя партыі, якія заходзілі. Я нагадаю, блок латушкі гэта не партыя, гэта НГОшнікі. Я думаю, што гэта была іх замова, і я адчыню сакрэт, хто будзе мяне глядзець з гэтага боку, я займаюся асабіста расследаваннем, хто займаўся мачылавам блоку «Салідарнасць». Паколькі я ўжо склала паўнаважанні чальца выбарчай камісіі, я маю поўнае права, як чалец сваёй каманды, народная грамада, разабрацца, хто замоўнік таго, каб вось так мачыць палітычныя партыі, палітычныя каманды, якія засталіся ўвогуле. Што вам, лукашысты сраныя, заважаць партыі, якія зберагліся? Але аб гэтым потым паразмаўляем. Ну, дык вось, выйшаў спіс кіберпартызанаў, у якім фігуравала 2 прозвішчы, прычым адно з прозвішчаў, там хлопец, ён літаральна ў камандзе быў паўгады. То бок з другім прозвішчам таксама ёсць пытанні, зараз я так намікну, што ў нідзе ў сетках няма вось у тым выглядзе прозвішча, у якім яно прапісана было у базе гэтых званых даносаў. Вось, але я ведаю, дзе яно было прапісана, як у базе. Адпаведна, я зараз тоже намікну, што я і ў гэтым пытанні працую, хто меў доступ да ўнутрашніх дакументаў выбарчай камісіі. Вось, адпаведна, далей будзем капаць у гэтым напрамку, паглядзім, хто так аператыўна знайшоў прозвішчы, гэта пры тым, што і латушка, і Азараў там таксама фігуравалі. Прабачце, калі ласка, сына, вось гэтую Таню, которая в духовке смажыць дупу, выключ там, калі ласка, вас. Прабачце, зараз пра Таню, якая смажыць дупу, распавяду далей. Вось, была замова, абсалютная злітая база кіберпартызанаў і 2 прозвішча нашых чальцоў. Гэта вельмі для нас выглядала дзіўна, таму што агов, латушка з Азаравым чаму не здымаць, яны таксама фігуруюць у гэтых званых даносах. Вось, людзей, якія пісалі ў КДБ. Ну, каманда прыняла адзінае правільнае рашэнне. Я, як чалец выбарчай выканаўчай рады нашай, таксама галасавала, каб іх выключылі з каманды, таму што мы лічым, што гэта прэцэдэнт. Такія людзі, ну, гэта мы іх называем сексоты, гэта людзі, якіх запускаюць спецыяльна ў каманды. Чаму кажу? Тому що українці, ваші соціал-демократи, вони цілком розбиті.
з ровно той же самої ситуації. Це важливо знати, тому що я з вашими соцдемами, які ще тут якось спробують виживати в Україні, я з ними спілкуюсь, вони чарівні люди, це дуже розумні люди, в них дуже розумна політична воля, політична складова. І мені дивно, що ви своїх соцдемів просто, що називається, зрівняли з землею. Це дуже погано, тому що соціал-демократи – це світова політична сила, щоб ви розуміли. А ваші олігархи, так звані, я нагадаю, що в Україні знищували соціал-демократів сили Мертвичука і їм подібним, тому що я розмовляла з українськими соцдемами, ми розбирали цю ситуацію, але, звісно, я вуха не розвішала, я полізла шукати в інтернеті інформацію, читати, як знищували соціал-демократів в Україні. Ось, і я зробила такий висновок, що так, потрібно було знищити цю силу, чим і займається насамперед зараз лукашевський режим. Тобто нас потрібно дознищити, і в них це не отримається. Я зараз поясню, чому. Тому що їх мета розбомбить усі політичні рухи, тому що політика – гэта ідэалогія, гэта тое, што аб'ядноўвае людзей. Лукашыстам гэта да чорцікаў страшна, таму што гэта не патрэбна Беларусі, і беларусам яны так лічаць, прынамсі. Адпаведна, Мачылава было з боку з гэтымі спісамі, каманда адрэагавала, канешне, рэйтынгі аўтаматычна пайшлі ўніз, гэта чакана для нас, то бок ці склалі рукі каманды, не склалі, яны рухаліся далей. Што тут цікавага? Полезло ўсё гаўно з труб, якое толькі магло вылезці, прапашце, наружу. Всякие там, бляха, беспалавы. Ты гута уже гніда со сваім бэкграундам лезеш. Ты уже будешь абмяркоўваць палітычную складавую. Чуеш ты, чорт, ты мне распавядзі, якой халер ты з Украіны спетлял. Вось мне асабіста прыедзь і распавядзі, чаму тебе в Украіне вось тут лепей увогуле не появляцца. І ён стаіць і на белым боку ён распавядае, што ён раіць там камусьці, тебе, курва, пасадзіць мала, я шчыра кажу. Вось, вылазіць вось такое гаўно з трубаў, нешта пачынае гаўкаць, потым яшчэ вылазіць нейкае гаўно, всякие кнырягі вылазяць, не кнырягі, а эти кукарейчыкі. Кукарейчык, з тваім бэкграундам таксама лепей схавацца і вуха не высоўваць. Вы нарвались на самое болючее. Вы забыли, что у команды народной громады есть свои блогеры, есть свои аналитичные люди, якія займаются непосредственно внутренней политичной складовой. И я не финансируюсь никем. Мне никто не может сказать: Хелен, зачини зя, потому что наступный месяц ты не отримаешь зарплату. А адрозненне от вас. Вам сказали гавкнуть, пошли гавкнули. Я вас теперь гнит буду гонять у хвост и у гриву. Я никому из вас, можете вы гэтыя шматочки выразать, выкладать, потому что я ніводнай паскудзе гэтага не прабачу. То, что вы гаўкалі, то, что вы несли ахинею, что мы прикрываемся политвязнями. Ты, сука, сколько политвязнёў акций провел? Ты, гнида, Кнырович. Я у тебя не кукарейчик, пробачьте, я всю кныра сюда засовываю. Кныр не до вас. Кукарейчик, ты сколько провел акций по политвязням? Ты, паскуда, колькі донатаў накіраваў для того, каб наши хлопцы не сидели там голодные. Вось я асабіста табе задаю гэтае пытанне. Я, Хелен Мінская, у кукарейчика пытаю. Где твоя праца по политвязням? Я ведаю, что я рабіла, я ведаю, что моя команда рабіла, я ведаю, за что зараз наши бойцы воюют. Ты сидишь, паскуда, и гавкаешь. Ён лічыць, что мы прикрываемся. Ты, скотина, прикрываешься чужими грашима, на хвилиночку. Вось. Але их потым, шчыра кажу, гэта асобны стрым патрэбна, тому что я их разнесу не менш, чым яны разносілі наших чальцоў. Далей больш сакратарыят каардынацыйнай рады ў выглядзе Раднянковай і Краўцова пачынае унутрашнюю дыверсію. Яны выкладаюць спісы каманды не ў тым выглядзе, у якім каманда падавала. Гэта рабіў сакратарыят. Падкрэсліваю, гэта не рабіла выбарчая камісія. У выбарчай камісіі была я дакладна ведаю, што там адбывалася. Яны падмянілі спісы, яны выклалі рэчы, яны прыдумалі нейкую вокладку самастойна. Гэтую вокладку самастойна падпісалі. Ваня Краўцоў, Раднянкова, вам добра спіцца? Я ваши імёны і прозвішчы таксама ведаю. І калі вы думаеце, што я з вас шкуру не спушчу, спушчу, абяцаю, не прабачу. А Краўцоў, у мяне яшчэ пытанне да вас, што вы робіце ў Каардынацыйнай радзе, вас ніхто не абіраў. Вы туда не прайшлі. Як так адбылося, што Ваня плавно перетек, прабачце, з одного состояния дурно пахнущего в другое состояние дурно пахнущее.
Івана Краўцова ніхто ў каардынацыйную раду не абіраў, але я сёння бачу, ён гандлюе сваім таблом на першым пасяджэнні каардынацыйнай рады. Я як чалец выбарчай камісіі хацела бы спытаць, якім чынам вы туды патрапілі? Хто вас абраў? Альбо вы такой дзермакрат, што вырашылі, што ну халера на яго праканае, беларусы ўсё схаваюць, правда? Не, они не схаваюць. Не, Ваня, я з цябе з выбары, з шкуру таксама, я з цябе спытаю, як так адбылося, што ты там робіш? Я нешта не памятаю, каб мы пры падліку галасавання твоё прозвішча называлі. Вось, асобная гісторыя, то бок чым займаўся сакратарыят. Сакратарыят займаўся непрыхаванымі дыверсіямі, гэта ўсё зафіксіравана, гэта ўсё на тэлеграм-рэсурсах каманды Народнай грамады і салідарнасці блоку, то бок можна паглядзець, чым займалася гэта гоп-кампанія. Далей больш нашыя сябры праводзілі кампанію, я гэта ўсё бачыла. Далей больш быў, памятаеце, у каардынацыйнай радзе скандал з Азаравым. Я нагадаю, Азаров таксама фігурант базы, ну, так званых даносаў. Вось ніякіх вынікаў не зрабіў, скарыстаўся базай Telegram, альбо, можа, яшчэ нейкую там, ну, мы атрымалі, прынамсі, базу Telegram, што яны займаліся рассылкай плана перамовы. Увогуле на галаву не налазіць. Беларусы, на вашым месцы, я б, ну, шчыра кажу, я б яго ўжо дзесьці, напэўна, і бы паймала, я ні да чаго не заклікаю, але я не бачу грамадскага засуджання, я не бачу вось гэтай грамадскай хвалі, а што гэта такое. Так, ну, крышачку пабазаторылі і хопіць. Не, гэта палітыка так не працуе. І ўвогуле я гэты стрым сёння раблю, каб вас крышачку разбудзіць, каб вас трохі крышачку так паднатурыць, таму што я гляджу, што беларусы ўвогуле, разумееце, страцілі ўжо веру ў будучыню. Моя вера ў будучыні на полі бою зараз. Я не магу іх веру страціць фізічна проста. Таму што калі ўжо і я ў іх веру страчу, ну, прабачце мне, гэта гаплык поўны для дэмакратыі і для будучыні ўсёй Беларусі. Яшчэ раз нагадаю, сёння святкуюць свой дзень народзінаў Сергей Спарыш, Валентин Троцкі і Валентин, не буду ўжо называць прозвішча, наш актывіст. То бок моя вера ў ЗСУ. І я не магу ім сказаць, ведаеце, я стамілася. Таму што яны скажуць, ну, маліся цяпер, каб вы не стаміліся в акопах. Ось, то бок дакладна, мы патрэбна, каб працавалі. Так што падчас выбарчай кампаніі самая масіраваная атака была на каманду Народнай грамады і БХД, блоку «Салідарнасць». Ось, імёны, прозвішчы вядомыя, але мы шукаем, хто замовіў гэтую ганебную кампанію. І, ну, я себе так бачу, паколькі сувязі вядуць да блоку латушкі, мы будзем капаць у гэтым накірунку. Я адразу проста папераджаю, як Еўген Вільскі напісаў, гэта выконваючы абавязкі старшыні партыі Народная грамада. Наша каманда празорая, мы робім усё у адчыненым доступе, адпаведна, усе дадзеныя, якія мы зможам знайсці, усе тыя сведчанні, якія мы зможам сабраць, яны будуць у хуткім часе нададзеныя. Тое, што мы ўжо можам зараз размясціць, а гэта дакладна дыверсіі каардынацыйнай рады, сакратарыята, якой займаўся ганебнымі рэчамі. Вось гэта ўсё у адчыненым доступе. Далей болей. Сёння я захожу на ресурс каардынацыйнай рады, тому што там нібыта першае пасяджэнне. У чым затык? Мне абарвалі тэлефон, асабіста мне абрывалі тэлефон, таму што пыталі, чаму Латушка і яму падобныя, там 3 прозвішча было, ідуць, ну, Латушка, Коўшык і Губаревіч, чаму яны ідуць у каардынацыйную раду? Яны не маюць права гэтага рабіць. Насамрэч, я кажу як чалец выбарчай камісіі, мы не мелі права іх блакіраваць. Яны, як звычайныя грамадзяне, мелі поўнае права, яны адказвалі ўсім крытэрыям. Я вам гэта неаднаразова паясняла. Яны адказвалі ўсім крытэрыям, якія патрэбна былі дзеля таго, каб балаціравацца, і, адпаведна, па гэтых крытэрыях выбарчая камісія прымала рашэнне, што гэты чалавек дапускаецца. У іх не было аніводнай перапоны дзеля таго, каб гэтага не зрабіць. Але, глядзіце, цікавая рэч адбываецца. На вілку яны патраплялі, калі ўжо выбары адбыліся, і яны мелі вызначыцца, альбо яны застаюцца ў АПК, гэта пры Ціханаўскай аб'яднаны пераходны кабінет, альбо яны у каардынацыйнай радзе. То бок там была вілка, і за статутам каардынацыйнай рады яны не мелі права туды заходзіць, як чальцы. То бок, ну, немагчыма адной дупай на некалькіх стулях уседзець. І мы перад тым, як ўжо адбылося галасаванне, я, прынамсі, казала, што паглядзіце, першае, што будзе, я пісала гэта блоку аднаму з там нашы дабравольцы, я папераджала іх, што хлопцы, вы можаце нарвацца на вельмі непрыгожую
гісторыя, калі вы будзеце ну, фактычна прымаць удзел у захопе каардынацыйнай рады. Я не ведаю, ці яны мяне пачулі, не пачулі, там што ў нас няма стэнаграмы галасавання, мабыць, яна дзесьці ёсць, просто навочы не буду зараз брахаць, я просто не звяртала ўвагу, хто галасаваў, 60 з 80 прагаласавала, і я папераджала, што першае, і шмат хто папераджаў, першае, што яны будуць рабіць, зменьваць статут. Гэта тое, што нязменнае. Каб вы разумелі, партыя «Народная грамада», мы не можам змяніць статут, мы можам унесці некаторыя праўкі. Вось зараз мы ў статут унеслі, мы сабралі канферэнцыю вялікую партыйную, прагаласавалі за тое, што мы партыя цалкам не нейкія асабістыя людзі, а партыя цалкам. Мы знаходзімся ў крызісе, і нам патрэбна статут прывесці да адпаведнасці зараз у сітуацыю, у момент, у якім мы знаходзімся. І цалкам камандай прымалася рашэнне пра ўнесення зменаў у некаторыя пункты. То бок сам статут мы загарнуць тэхнічна не можам. Мы можам унесці агульнай такой камандай прапановы яго змяніць некаторыя пункты, якія вось у гэтым моменце патрэбныя для працы паўнацэннай. Тое ж самае зрабілі з праграмай. І як у воду глядзелі, першае, што робіць Латуха, ён такой: у мяне дупа вялікая, мне патрэбна пасядзець на шматлікіх стульях, я хачу быць і ў Нау, і ў Хуяу, і дзе я толькі не хачу быць, я хачу быць паўсюль, я хачу быць всея Беларусі, карацей, пашлі вы ўсе нахер, я буду мяняць статут. І яго падтрымлівае 60 чалавек. Чаму іх падтрымала 60 чалавек, відавочна. Таму што гэта ўсё ішлі свае засланыя казачкі, і некаторыя яшчэ для відзімасці. Я як чалец выбарчай камісіі, і я не магу зараз за калегаў казаць, але гэта для мяне было надта відавочна. Што яны будуць мачыць палітычныя партыі роўна з-за таго, што палітычныя партыі маюць вагу, і яны даць чорцікаў баяліся заходу салідарнасці ў каардынацыйную раду, прынамсі нават аднаго чалавека. Таму што гэта быў бы кіпіш і срач. Яны тэхнічна рабілі ўсё дзеля таго, каб заваліць партыі. Там зараз ніводнай партыі няма ў каардынацыйнай радзе. Калі кажуць, што гэта палітычная сіла, якая нафіг палітычная сіла, калі там няма ніводнай партыі? Ніводнай, там все НГОшкі. НГОшкі гэта непрыбытковыя грамадскія аб'яднанні, якія сядзяць на грантах і якіх фінансуе рэжым 100%. Каб мне Паша там па вухах не ездзіў, што ён не лукашыст, ён у чыстым выглядзе лукашыст. І ён такой же дыктатар, як у Лукашенка, чаму вучыўся, то і прынёс у каардынацыйную раду. Вось, яны намагаліся прыцягнуць народную грамаду, яны прапаноўвалі аб'яднанне. Вось, я шчыра кажу, я была проста катэгарычна супраць і не шкадую, мабыць, мае чальцы мяне пачуюць, я катэгарычна супраць аб'яднання з такімі персанажамі. Гэта сацыял-дэмакраты украінскага выгляду. Калі внедрілі паскуд, яны ўсё развалілі, што можна было разваліць, а людзі, якія дзейсна маглі внесці вельмі шмат для краіны, яны зараз тэхнічна знішчаныя, разумееце? Вось гэта спрабуюць зрабіць з нашай камандай. Таму ніякіх такіх аб'яднанняў а-ля з всякімі там сумнеўнымі спадарамі, якія фальсіфіцыравалі выбары, якія ўвесь гэты час былі пры Лукашэнку, прынеслі гэта ўсё дыктатуру. Зараз раскажу, чаму я так лічу. Яны ўсё гэта гаўно, якое было увесь гэты час у іх працы, яны роўненька пагрузілі ў чамаданчыкі і прынеслі гэта ўсё ў новую Беларусь. Вось. Таму я лічу, што замова хутчэй за ўсё была з боку латушкінскіх пеўняў. Такое. Ёсць там яшчэ персанажы, але зараз не буду агучваць прозвішчы, таму што да іх пакуль мне дакалупацца няма да чаго. Ёсць сувязі, але мне патрэбна пацвердзіць гэтыя сувязі, адпаведна, гэта ўсё будзе з часам выяўлена і зроблена. Такім чынам, мы зазначылі, што за дзень да пачатку галасавання нібыта вячоркай былі нададзеныя спісы, і ў той час там по аднаму мандату было ў блока салідарнасці, яшчэ ў кагосьці, краіны для жыцця. Цяпер чаму я не лічу гэтыя выбары празрыстымі? Як чалец выбарчай камісіі, мяне не пераканалі ў тым, што яны прайшлі роўна, мяне не пераканалі ў тым, што яны прайшлі празрыста, мяне не пераканалі ў тым, што там все тэхнічна было правільна. Не пераканалі. Ні Павел Лібер, ні мае калегі да мяне гэтага не давялі. Да калегаў пытання ў мяне няма, таму што я ведаю, як працавала выбарчая камісія, у мяне ўвогуле аніводнай прэтэнзіі да маіх калегаў, да ўсіх 5 няма, ні да аднаго. Я нікаму не магу выкаціць, што ты там дзесьці, камусьці, штосьці. Не.
Гэта ўсё было з боку тых, хто, скажем так, тэхнічна забяспечваў усю гэту працэдуру. То бок чальцы выбарчай камісіі на гэты працэс аніяк уплынуць не маглі. Вось, адпаведна, ўсё тое бла-бла-бла-шоу, якое яны нам абяцалі, што мы будзем назіраць, што ў нас будуць куды доступы, што мы можам тэсціць, фігнесціць. Всё гэта лухта у чыстым выглядзе. Нічога, ніхера выбарчая камісія зрабіць не магла. Адпаведна, для мяне выбарчая камісія, якая працавала, яна адпрацавала на 1000%, але тыя, хто прайшлі ў каардынацыйную раду, зрабілі ўсё належна, каб яны прайшлі ў каардынацыйную раду, а палітычныя сілы засталіся за бартом. Гэта іх праблема асабістая. Мы не перасталі існаваць. Я зараз кажу ад імені народнай грамады. Наадварот, мы, ведаючы, як нас будуць мачыць, зараз прымаем меры дзеля таго, каб проста выбудаваць стратэгію па абароне інтарэсаў нашых актывістаў у першую чаргу. Таму што для нас база гэта нашы актывы. Гэта нашы актывісты. Гэта людзі, якія знаходзяцца побач з намі з крэдытам даверу велічэзным. Сябры, прабачце, я зусім загубіла чат. Давайте я працягну. Я бачу, што вы паміж сабой размаўляеце, мне гэта вельмі прыемна. Вось, цяпер прыходзім да галоўнага. Чаму я сцвярджаю, што Лукашенко захапіў каардынацыйную раду? Ну, Лукашенко я, конечно, беру лукоўскі, лукашысты. Вот. Я сёння праглядзела першае пасяджэнне. І ля ў мяне адпала. Я хачу адно спадарыня ў акулярах, якая сёння сваю дупу смажыла на пляжу, спытаць: Тетяна Мартынова, у цябе ўвогуле з IQ окей, там усё добра, ну, то бок няма у цябе, не выклікае аніякага когнітыўнага дысанансу сітуацыю, якую ты сёння стварыла. Я разумею, што ты на костках любіш вінішка папіваць, я нагадаю пра курапаты. Калі ты думаеш, што гэтую ганебную гісторыю пра цябе ніхто не ведае, ведае ўся апазіцыя. Ой, сябры, зноўку трывога, халера маць, замахалі. Вось, калі ёсць нейкае меркаванне, што апазіцыя табе прабачыла танцы ў курапатах, не прабачыла, і мы цябе будзем гэта гніда згадваць, колькі будзем жыць. Таму што гэта ты паедзем, паехала, но лаві цяпер падачу, таму што гэта самае ганебнае, што можна было рабіць на месцы расстрэлу людзей, беларусаў, развлекацца. Вось, ну такое. Карацей, вы зразумелі, што за персанаж Таня Мартынова. Сябры, напішыце, што там мігі, не мігі. Зараз паглядзім. Одну секунду, я гляну, калі маштабныя, значыць. Да, вылецелі. Дзецям трэба сказаць, каб яны сабраліся на всякі выпадак. Кашанята, на всяк выпадок будьте готові. Таксама тушачкі взлетелі, ну, як заўжды, у скаженых Натань не дае спокою. Вось, да чаго я? Сёння выходзіць гэтая, прасці Господі, не буду зараз мацюкацца, бо я ўжо сёння не мацюкаюсь, я заўважу. Выходзіць гэтая, прасці Господі, і кажа: у мяне няма святла, таму я буду вам з пляжу Дніпра глаголіць. У мяне, сябры, у меня вочы не просто на патыліцы былі, дзесьці вось туды, они вылецелі. Мігі, ага, дзякую, Таніш. У мяне ля адпала. У тебе настолько насрать на своих выбаршчыкаў? Ну, у тебе няма выбаршчыкаў, я разумею, што там, ну, ты выпадкова пасажыр ва ўсёй гэтай гісторыі. Як ты, шлёдра, можаш так рабіць? Ну, табе не сорамна ў купальнікі выходзіць на першае пасяджэнне каардынацыйнай рады? Ну, вось проста тэхнічна. Паглядзіце, сябры, гэта проста, гэта ганьбішча. Вось трэба шматочак выбраць і вось гэта размясціць у сацыяльных сетках, як Танька давала свае парады, будучы дупай да гары, да сонца, грэючыся на берагу Дніпра. Маладзец, кажу, у мяне святла няма, таму я буду з пляжу з вами размаўляць. Глядь, інтэлект раўліка проста. Ну, вось проста інтэлект раўліка. У цябе не было мазгоў тады, калі ты ехала і паела, так у цябе іх не, ну, з часам мудрасці не дабавілася, я гляжу. Карацей, вось гэтая вось пачвара ляжыць на пляжу, і яна вядзе пасяджэнне каардынацыйнай рады. Гэта вось каардынацыйная рада, на якую мы заслугоўваем, разумееце? Капец, проста, ганьбішча. Другой момант. Гэтак званыя выбары. Чаму мяне сёння бамбанула? Таму што мэта увогуле нашай выбарчай кампаніі, выбарчай камісіі была
показати максимально прозристі демократичні вибори. Тобто ми на меті ставили собі з колегами показати, як в Білорусі повинна працювати демократія. Так, яна ёсць з правилами, яна ёсць з нюансами, яна ёсць з тими пунктами, які потрібно виконувати, але яна працоўная абсолютно. І у дэмакратыі заўсёды можна дамовіцца, што мы давелі ў кейсе Розы Турарбекавай. То бок можна дамовіцца, заўсёды можна. Калі ты бачыш, што ты не вывозіш, парайся, табе дапамогуць. Гэта спадару Рамашэўскаму зараз прывітанне. Я б яму накінула шарфік на голову, каб гаўно не свістала з яго горла. Вось, то бок, на мэце у нас у выбарчай камісіі было паказаць, што дэмакратыя ў Беларусі рэальная. Там былі міжнародныя назіральнікі. Яны мелі доступ да ўсіх дакументаў. Мы нічога не прыхавалі. Мы паказалі максімальна празрыстыя працэсы выбарчыя. Што зараз адбываецца? Зменьваць статут будзе прекрасна. Цяпер Латуха можа сядзець адной дупай на двух стулях, таму што ён можа быць і ў АПК, і ён можа быць у каардынацыйнай радзе. За што бароліся, на тое напаролі, што называецца. Ніхто яго не спыніў, беларусы вотам недаверу не выказалі, трымайце. Але больш за гэта. Сёння было галасаванне. Вы сабе як уяўляеце галасаванне? Ідуць прадстаўнікі розных структураў, і яны запрапановваюць некалькім кандыдатурам займаць пазіцыю. Вось сёння абіралі спікера і віцэ-спікера. То бок, нават у камандзе народнай грамады ніколі не было прэцэдэнту, калі на пасаду быў адзін чалавек. У нас заўсёды было галасаванне паміж кандыдатурамі. Заўсёды. Я не згадаю ніколі, каб у нас было вось адзін кандыдат, і мы за яго ўсё дружненька пашлі роненька і прагаласавалі. Не, нейкае было канкурэнтнае сярадовішча. Тут я сёння пабачыла абсалютна воласы дыбам, таму што з 80 чалавек на пасаду спікера прэтэндаваў адзін кандыдат, і на пасаду віцэ-спікера таксама адзін кандыдат. У мяне вынікае пытанне да тых, хто ішоў у каардынацыйную раду. Нахер вы туды шлі, калі вы не можаце нават на пасаду віцэ-спікера патрапіць, альбо спікера. У вас досведу няма, у вас, я не ведаю, палітычны досвед, гэта вельмі складана, гэта патрэбна з палітычнымі партыямі неяк камуніцыраваць. З 80 чальцоў на пасаду спікера адзін кандыдат і на пасаду віцэ-спікера адзін кандыдат. Безальтэрнатыўнае галасаванне. Вы разумееце, так? І калі гэтыя лицемерныя сволачы сидзелі і казалі, калі вас аберуць, іх і так аберуць, таму што гэта адзіная кандыдатура, як ідзе, як у Паўночнай Карэі, ёй альтэрнатывы няма. Як яе можна не абраць, паясніце мне на пальцах, як гэта ў вашых галавах працуе когнітыўны дысананс. Карацей, я сёння пабачыла гэта ганьбішча. Ведаеце што, беларусы? Я вам прапаную зрабіць дыверсію. Я вам у сваіх будучых стрымах распавяду. Чаму ў будучых? Таму што мне трэба зараз папрацаваць крышачку на канале, каб мяне пабачыла. Раймонда, дражэнечкі, вітанечка. Бачыце, клічкі мне машуцца, і украінскі сцяг атрымліваецца. Мне патрэбна крышачку папрацаваць на рэсурсах, каб мяне пачула як можна больш людзей, і мы зараз будзем намагацца ўсё гэта рабіць. Так, Ваня піша, што трэба парэагаваць на трывогу, таму што тут 22 М3, Херсон, трымайцеся, мы з вами. Вось, калі, сябры, калі там нешта будзе ляцець у цэнтр, мы з вами развітаемся, таму што мне патрэбна будзе дзяцей вывесці ва ўкрыцця. Вось, я ведаю, што вы мяне зразумееце, мне прабачыце, канешне. Вось, так што вось такая каардынацыйная рада, барашкі на маніторы, што абурыла Таню з Дніпра. Вось, яна пакуль грэла сваю дупу на сонцы, яна сказала, што яна з тварынамі размаўляць не можа. А што, ты не можаш? Ну, я разумею, што там, слова тварына, яно мае некалькі значэнняў у тваім выпадку. Вось, так што, сябры мае беларусы, чаго я сёння-то і выйшла насамрэч да вас. Канешне, я вельмі хацела прывітаць нашых хлопцаў, але мэта ў мяне іншая. Я бачу, што інфармацыйнае поле праседае. Я бачу, што такой аб'ектыўнай інфармацыі не камплементарнай, бо пабойцеся Бога, я напісала, зараз вам скажу. Я абурылася.
Я на ресурсе Народной громады написала даволі такой гадзенькі пост. Шчыра кажу, чаму гадзенькі, таму што мяне возмутила падчас трагедыі Ахмадзіт, калі мы шукалі, божачкі, каму званіць, каму з валанцёраў, куда бежать, што рабіць, боже, дзяцей разбамбілі. Швета в этот момент відэавітанка і падзяка ад Святланы Георгіевны ўсім беларусам, якія прыходзяць на літоўскія і беларускія мерапрыемствы ў Літве і абазначаюць себе нацыянальнымі сімваламі, нагадваюць пра Беларусь і беларусаў. І такой хі-хі, ха-ха. Слухайце, гэта, па-перше, літоўскае свята. Што там, ну, я разумею, можна парадавацца за людзей, але ты ж, халера мать, твою мать, геапалітик сраны. Ты што, не ведаеш, што ў суседняй краіне толькі што адбылася такога маштабу трагедыя? Дзеці загінулі. І не толькі ў Ахмадзіт, таму што медычны цэнтр пологавы, якщо не памыляюсь. Там медычны цэнтр, там таксама рожаніцы былі. Сука, ты, прабачце, недоделанная, потому что у тебя муж сидит. У нас дети гинут, какие пляски могут быть? У тебя что, настолько спичрайтеры, копирайтеры, рейрайтеры, дебилы твои, что возле тебя тусят, что тебя подтирают. Они тебе не могут сказать, что Света Георгиевна, чуть-чуть потише, поскромнее, там дети, только что загинула купа детей. Там только что разбомбили один из лепших центров, где лікуюць детей из онкологии, и детки на диализе лежали. Гэтыя навіны ішлі літаральна з раніцы. Не ведаце, я вам скажу, калі. Гэта паведамленне она записала о 13:43. А 2 гадзіны дня у мяне ў той час уже вочы вось такія чырвоныя былі. І я читаю, прабачце, гэта блядства от Шветы. И у меня начинается подрыв. Я написала, спачуванні не чулі. Давайте разом порадуемся. И пытанне не ў свяце літоўскім. Яны на яго заслужили, але ў гэты дзень можно было, блядь, наўпрост промолчать. Хотя кому я гэта кажу? Не, я не кажу, что повинен быть объявлены траур, и у косках пишу, а ён повинен быть объявлены. Я кажу про геополітика и геополітику. Лепей бы котлеты крутила ей-богу. Вы разумееце, вось у гэты момант уся чалавечнасць, яна знікае на нуль. Зараз штабы робяць усё дзеля таго, каб захапіць каардынацыйную раду, і таму яны захапілі па факце ўжо каардынацыйную раду, там пра каардынацыйную раду ў тым выглядзе, у якім яна мусіла існаваць, замена статуту, потым працягванне сваіх спікераў, віцэ-спікераў, спікерка, каб вы разумелі, гэта латушкінская каманда. Віцэ-спікерская, еўрапейскі дыялог, гэта Светіна команда. То бок, ну, все, да? Фініта ля комедія. Беларусы хацелі каардынацыйную раду, не будзе вам каардынацыйнай рады. Не, яна будзе, але там лукашысты. У чыстым выглядзе людзі, якія ўвесь свой досвед маюць у чэкісцкай дэмакратычнай укоскі беру Беларусі. Няма там дэмакратыі, няма там партыяў, няма там палітыкаў, а ніводнага палітыка там няма. Там ёсць танныя НГОшнікі, якія звыклі піліць бабкі, вас надураваць па поўнай праграме. И я боюсь, что супрацьстаяць нам прыйдзецца гэтаму сяму разам. Вось, так что не будьце вось такімі. Я зараз дзеля таго, каб быць аб'ектыўнай, зазначу, што дзесьці ў Твітары, альбо на Фейсбуке, альбо дзесьці там, на нейкіх ресурсах у сваё апраўданне. Так, дзеты в укрыцця. Сябры, побачымся ўвечары. Дзеты, бежым в укрыцця.